Ну, от я так узгадую, ну, я, напевно, свого дзяцінства адпачынкі ўсе праводзіў во дварэ з сябрамі, але я дакладна памятаю, што я прям вельмі любіў, меня прям цягнула туды, у музей у старым замку. Вот я просто вот абажаў туды хадзіць, ну, раз на год мяне маці дакладна вадзіла. Я памятаю, адзін раз нават я ў класе, можа, трэцім навучаўся. Карацей, маці працавала настаўніцай і вот павінна была са сваім класам вот і весці іх у музей, і мяне планавала браць, але я, карацей, накасячыў там. Ну-ка. Я, карацей, накасячыў. Вось, і маці сказала: ты нікуды не пойдзеш, ты не пойдзеш в музей у стары замак. Я тады так расстроіўся, ну, як бы, мне было вельмі крыўдна, што мяне не ўзялі ў музей. Вот, зараз людзі падумаюць: музей, вот меня цягнула ў музей. Напэўна, вот адтуль у меня некая такая любоў да некага краязнаўства, гісторыі, але для мяне прям трагедыя была не патрапіць у музей. То бок, рэцэпт, каб дзеці хацелі ў музей. Адзін раз ім сказаць: вось за гэта ты ў музей не пойдзеш. І тады ўсе дзеці будуць любіць Гродна і любіць хадзіць у музей. Менавіта. Вот.